Віцебскай вобласці ў студыі Наталія Байнарович. Вітаю вас. Намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Анатоль Калінін сёння ў Віцебску знаёміўся з рэалізацыяй інвестыцыйных праектаў і вопытам удзелу прыватнага бізнесу ў будаўніцтве. Разам з удзельнікамі рэспубліканскага семінара нарады ён наведаў прыватныя прадпрыемствы, дзе паспяхова ўкараняюцца інавацыйныя тэхналогіі, а прадукцыя карыстаецца попытам у краіне і за яе межамі. Якія шляхі падтрымкі вытворчага прыватнага сектара прапануе ўрад у матэрыяле нашых корэспандэнтаў. Першы аб'ект у рамках семінара нарады – вытворчае аб'яднанне «Энергакамплект», лідар па вытворчасці кабельных і правадніковых вырабаў на рынку Беларусі. Магутнае сучаснае абсталяванне, інавацыйныя тэхналогіі дазваляюць выпускаць прадукцыю самага высокага ўзроўню. Кабель віцебскага вытворцы выкарыстоўваецца на буйных электропадстанцыях, прадпрыемствах пры падключэнні жылых кварталаў. Мы сейчас производим кабели для нашей Остроецкой атомной станции. У нас уже проходили проверки от Зарубежатомэлектростроя. Для витебских объектов мы тоже кабель производили и поставляли, потому что кабель, который был поставлен монтирующей стороной, он оказался ненадлежащего качества, и его меняли на наш белорусский кабель. Удзельнікі семінара наведалі яшчэ шэраг прыватных прадпрыемстваў, прадукцыя якіх вядомая далёка за межамі нашай краіны. Высокая якасць, адпаведнасць стандартам забяспечвае стабільны попыт. Стварэнне спрыяльнага асяроддзя для развіцця малога і сярэдняга бізнесу ў сферы вытворчасці і будаўніцтва дазволіць прыцягнуць увагу інвестараў. Инвестор должен прийти на территорию Республики Беларусь и без всяких проволочек выполнить те инвестиционные свои проекты. В последующем, как ставил глава государства, в течение 10 лет на эту территорию никто не должен зайти. Ни пожарник, ни санитарные службы, ни другие контрольные, ни налоговые и так далее. Мы хотим рассмотреть этот вопрос через строительный бизнес, а потом надо распространять его и как минимум выйти на указ главы государства. Для паспяховага развіцця бізнесу неабходна адысці ад адміністратыўных затрымак і скараціць колькасць экспертызных працэдур. У першую чаргу гэта тычыцца будаўнічай галіны. Сегодня, к сожалению, еще в ведомствах действуют старые инструкции, где есть и предварительное согласование, и окончательное согласование. Можете себе представить, сколько нужно потратить средств, времени для сокращения административных процедур, о сокращении перечня и списков необходимой документации, которая предоставляется на эти административные процедуры, и перекладывание большей ответственности на сам бизнес. Як прыклад сучасных падыходаў да арганізацыі будаўніцтва Віцебская гідраэлектрастанцыя на заходняй Двіне. Гэтую буйнейшую ГЭС у Беларусі магутнасцю 40 мегаватт будуюць пры падтрымцы кітайскага капіталу. Менавіта вопыт Кітайскай рэспублікі можа стаць прыкладам для супрацоўніцтва з прыватным сектарам. Гэта падкрэсліў намеснік прэм'ер-міністра Анатоль Калінін падчас семінара. Яго вынікі падвялі ўжо ў другой палове дня ў аблвыканкаме. Асноўная задача ўрада сёння стварыць спрыяльныя ўмовы для развіцця малога і сярэдняга бізнесу ў Беларусі. Гэта ўдасканаленне нарматыўна-прававых актаў і адміністрацыйных працэдур. Толькі што прыняты указ, які дасць некалькі заўважных паслабленняў у будаўнічай галіне. Замест падрадных таргоў можна будзе шырэй выкарыстоўваць перамовы. Для будаўніцтва, якое апошнія некалькі гадоў працуе не лепшым чынам, гэта мае значэнне. У Віцебскай вобласці галіна адчувае вострыя праблемы. Эффектыўнасць дзейнасці арганізацыі нізкая, заданне па экспарце не выконваецца, аб'ём інвестыцый знижается. По отрасли 39 сегодня организаций являются убыточным или 28%. При этом количество убыточных организаций с начала года сокращается на 71%. По итогам 2016 года количество убыточных организаций планируется сократить до 20%. Основные убытки получены по организациям. Это строительно-монтажный трест 16 города Новополоцка, 5 миллионов рублей. Акшанский строительный трест номер 18, 776 тысяч рублей. Строительный трест номер 9 города Витебска, 285 тысяч рублей. Напрыканцы рэспубліканскай нарады намеснік прэм'ер-міністра Беларусі выслухаў прапановы па развіцці малога і сярэдняга бізнесу і стварэнні для яго спрыяльнага асяроддзя, у тым ліку і ў сферы будаўніцтва. Менавіта на прыватны бізнес робіцца сёння стаўка. Вольга Шмаргун, Святлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. У пасёлкі Віцебскага раёна прыйшла чыстая вада. Дзве новыя станцыі абезжалезвання пачалі працаваць у аграгарадках Копці і Бабінічы. Якасная вада без утрымання шкодных рэчываў ужо некалькі дзён паступае ў дамы 2000 мясцовых жыхароў. Ці адчулі вяскоўцы розніцу? Ведае Артур Смалякоў.
Чистая вода без прымесяў, смело піць з-пад крана цяпер могуць сотні жыхароў пасёлка Бабініча Віцебскага района. Тут пачала працаваць новая станцыя абезжалезвання. Гэтай падзеі месцічы чакалі некалькі гадоў. Праблема ў пасёлку існавала даўно. Цёмна-карычневы колер і ржа на ўмывальніку, налёт на посудзе. Лабараторныя даследаванні пацвердзілі, жалеза ў вадзе хапае. Справа ў мясцовых асаблівасцях яе хімічнага складу. Выснова будаўніцтва ачышчальнай станцыі ў Бабінічах – разумная необходимость. 1000 человек здесь проживает. Вот. Это один из крупнейших городков. Постоянно проблемы местных жителей. Вот за последних 3 года порядка 14 жалоб, в том числе 6 коллективных, было именно на качество питьевой воды. Поэтому вот было решение построить здесь станцию обезжелезывания. Теперь можно смело пить из-под крана воду, она качественная, содержание железа, минимальный уровень допустимого. Прадукцыйнасць новай станцыі абезжалезвання ў Бабінічах 17 кубаметраў у гадзіну. Побач новая воданапорная вежа і 2 адстойнікі. Кантроль вады цяпер на ўсіх этапах. Механічная чыстка, змякчэнне, падача спажыўцам. Жыхары аграгарадка адразу адчулі розніцу. Чтобы поставить чайник, надо профильтровать воду. Чтобы запустить стиральную машинку, надо профильтровать воду. У нас пришел газ. Опять же, газовые котлы, которые любят, чтобы вода была чистая. Вот, поэтому это большой плюс, конечно, всему этому. Мы очень довольны, мы долго ждали уже. Нам давно, наверное, лет 10 и 15 назад обещали, но в конце концов наша мечта сбылась. Новую станцию атрымалі не толькі Бабінічы, а і пасёлак Копці Віцебскага района. У абодвух населеных пунктах утрыманне жалеза ў вадзе знізілася амаль у 17,5 разоў. Пытанне якасці пітной вады ў рэгіёне сёння пад пільнай увагай уладаў. Планы на наступны год сур'ёзныя. Будет построено 13 станций обезжелезывания и 3 объекта, где качество подаваемой воды будет решаться за счет строительства новых сетей, которые будут подключаться к существующим водозаборам, тем самым увеличивая охват населения качественной питьевой водой. Ну, это и Поставский район, и Полоцкий район, и Чашницкий район, ну, то есть порядка 6-7 районов по всей области. Праграма «Чистая вода», якая разлічана на 5 гадоў, дае вынік. Задача да 2018-го зрабіць так, каб карыстацца водаправодам смела магла ўся Віцебская вобласць. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка, Віцебскі район. Паці ў беларускім стылі са стравамі нацыянальнай кухні і развучваннем народных танцаў арганізуюць сёлета для ўдзельнікаў міжнароднага фестывалю сучаснай харэаграфіі ў Віцебску. Пра гэта паведамілі на прэс-канферэнцыі. 24-й па ліку форум абяцае быць багатым на прэм'еры і сусветныя хіты. Жизель у сучасным чытанні ў пастаноўцы «Раду па клітару» і спектакль «Яна» пермскага тэатра балет Яўгена Панфілава. Цэнтральнай падзеяй АФМС стане міжнародны конкурс сучаснай харэаграфіі. Удзел у ім прымуць калектывы з Беларусі, Расіі, Латвіі, Літвы, Эстоніі, Кітая, Польшчы, Украіны, Швецыі і Эстоніі. Вырашаецца фінансавае пытанне для ўдзелу канкурсантаў з Германіі, Малдовы, Азербайджана і Грузіі. Журы конкурсу сёлета пройдется нелегко, уровень удзельнікаў высокі, як ніколі. Очень большой конкурс, очень большое количество работ и очень много новых имен, которых мы даже раньше, может быть, половины не знали. Современная хореография, это направление, оно, естественно, традиционно омолаживается, как бы участники становятся помоложе. Поэтому, соответственно, это новые имена, которых мы раньше не слышали. На предварительный видеоотбор было представлено 68 претендентов. Мы вот сейчас отобрали 35. Из них еще мы не приняли решение, кого из Витебска мы представим на конкурсе. Витебских работ тоже достаточно большое количество. Программа включает не только международный конкурс, но и выступления уже полюбившихся нам коллективов. Это и балет Евгения Панфилова, и Киев Модерн балет, и те сюрпризы, которые ежегодно готовят фестиваль. Это коллективы из разных стран мира, которые приезжают сюда к нам поделиться своим творчеством. 24-й міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі пройдзе з 22 до 27 лістапада. Пачнецца ён з прэм'еры на сцэне Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Беларусі, а працягнецца на віцебскіх пляцоўках. Па выніках конкурсу журы назаве уладальнікаў гран-пры, 3 прэмій і некалькіх спецыяльных прэмій.
Галоўныя падзеі ў жыцці рэгіёну ў цэнтры ўвагі мясцовых выданняў. Абласная газета «Віцебскія весці» ў нумары за чацвер расказвае аб рэспубліканскім семінары-нарадзе, прысвечаным рэалізацыі інвестыцыйных праектаў, а таксама развіццю прыватнага бізнесу ў будаўнічай сферы, які правёў у Віцебску намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Анатоль Калінін. Калі вас няма ў інтэрнэце, то вас няма ў бізнесе. Карэспандэнты не сталі спрачацца з аўтарам выказвання Білам Гейтсам, а пацікавіліся, як выкарыстоўваюць сусветную павуціну прадпрыемствы Віцебшчыны. Чацвярговы нумар абласной газеты «Віцебскія весці» юбілейны. 500-й выпуск – гэта своеасаблівы рубеж. Карэспандэнты выдання звярнуліся да публікацыі першага нумара, які, нагадаем, выйшаў 2 ліпеня 2013 года. І прасачылі, што змянілася за 3 гады, як склаліся лёсы герою артыкулу. 1 лістапада ў Віцебскім парку імя Фрунзе ў другі раз пройдуць адкрытыя абласныя спаборніцтвы па паркавым арыентаванні на прызы абласной газеты «Віцебскія весці». Карту і ўмовы правядзення спаборніцтваў вы знойдзеце на 14-й старонцы абласнога выдання. Гарадская газета «Візбічы» ў нумары за 27 кастрычніка падрыхтавала цікавую навіну для чытачоў. Акцыянернае таварыства «Віцязь» дасягнула дамоўленасці з буйной французскай машынабудаўнічай кампаніі аб сумеснай вытворчасці сучасных зарадных станцый для электрамабілю. Аб абсталяванні для бліжэйшай будучыні аўтапрама журналісту расказвае галоўны канструктар прадпрыемства Александр Барысовіч. Пад рубрыкай «Ёсць такая праца» журналісты падрыхтавалі матэрыял аб службе віцебскага аддзялення беларускай чыгункі, якая адказвае за стан ахоўных лесанасаджэнняў. Віцебчы працягваюць праект пад назвай «Віцебскі феномен», у якім прасочваюць гісторыю Віцебскага народнага мастацкага вучылішча, створанага Маркам Шагалам. На гэты раз гісторыя ўзаемаадносінаў Пэна і Шагала, настаўніка і вучня. На прамую тэлефонную лінію з чытачамі газеты выходзіла старшыня Віцебскай абласной натарыяльнай палаты Тацяна Маскіна. Справаздача друкуецца ў чацвярговым нумары. Складаныя ўмовы надвор'я апошніх дзён сталі прычынай адключэння электразабеспячэння ў населеных пунктах вобласці. Ноччу без электрычнасці заставаліся 10 населеных пунктаў Віцебшчыны. Аднак праз некалькі гадзін у 9 раніцы аварыйнай брыгады энергетыкаў цалкам аднавілі энергазабеспячэнне. У той жа час па лініі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях ніякіх здарэнняў не зафіксавана. На бліжэйшыя дні сіноптыкі істотнага паляпшэння надвор'я не прагназуюць. На выхоложенную антициклоном территорию Витебской области с территории Польши сместился активный теплоатмосферный фронт. Установилась ненастная сырая погода. Вчера в большинстве районов прошли сильные осадки в виде дождя и мокрого снега, давшие за сутки от 20 до 36 мм, или от 1 до 2 декадных норм осадков. В восточных районах области образовался снежный покров, высота которого сегодня утром составила 2,8 см. Из-за больших перепадов давления на границе отступающего антициклона и штурмующего его циклона наблюдался сильный ветер, порывы которого в большинстве районов области достигли 15-20 метров в секунду. В ближайшие дни сохранится сырая и ненастная погода. У сувязі са складанымі ўмовамі надвор'я Дзяржаўтаінспекцыя звяртаецца да вадзіцеляў з просьбай быць асабліва ўважлівымі за рулём і не зацягваць з устаноўкай зімовай гумы на аўтамабілі. На сённяшні дзень на слізкай дарозе такія элементарныя меры засцярогі жыццёва неабходныя. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Бывайце здаровы! У бліжэйшыя суткі па вобласці чакаецца воблачнае надвор'е. Ноччу і раніцай невялікія ападкі, мокры снег і дождж. Днём пераважна без ападкаў. У асобных раёнах туман, ноччу і раніцай слабы галалёд. На асобных участках дарог галаледзіца. Вецер пераменных напрамкаў 2,7 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -3 + 2, днём 0 + 5. У Віцебску воблачна, ноччу і раніцай невялікія ападкі, мокры снег і дождж. Днём без істотных ападкаў. Слабы галалёд, на асобных участках дарог галаледзіца, слабы туман. Вецер пераменных напрамкаў 2,7 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу 0 - 2, днём ад 1 до 3 градусаў цяпла.